заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон ему отдайте, хвала дары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон ему отдайте, хвала дары земли. Уклончим на колени, дитятка, это Бог, свайго вітаєм Пана, удячна плотім дух. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон ему отдайте, хвала дары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон ему отдайте, хвала дары земли. О Боже, кто спознає Твоей любови скарб, наще не приживёли, Ты узводишь свой посад. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон ему отдайте, хвала дары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон ему отдайте, хвала дары земли. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Уся земля поклонится Табе и заспявае Табе, и прославить ім'я Твое. Гэтымі словамі антыфону на ўваход распачынаем нашу дзелу ў святой імшы, падчас якой малюся за памерлага гарадзецкага Баляслава, просячы для яго аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшыя ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею, выслухай ласкаво просьбы Твоего народа и одари наши часы с упокоем. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен.
Чытанне першай кнігі Самуэля у тыя дні. Калі Давід вяртаўся пасля таго, як забіў філістымляніна, жанчыны з усіх гарадоў Ізраіля выходзілі насустрач каралю Саулу са спевамі і танцамі пад гукі бубнаў, з радаснымі песнямі і з цымбаламі. Граючы, спявалі жанчыны: «Забіў Саул 1000, а Давід забіў дзесяткі тысяч». Тады Саул моцна раззлаваўся, бо былі непрыемнымі гэтыя словы для яго. І сказаў ён: «Давіду прыпісалі 10 000, а мне прыпісалі 1000. Яму не стае яшчэ толькі каралеўства». Ад таго дня і надалей Саул глядзеў на Давіда крывым вокам. І сказаў Саул Йонатану, сыну свайму, і ўсім слугам сваім пра намер забіць Давіда. Аднак Йонатан, сын Саула, вельмі любіў Давіда. Таму Йонатан паведаміў Давіду: «Бацька мой Саул спрабуе забіць цябе, таму прашу цябе, асцерагайся заўтра раніцаю, будзь у патаемным месцы і схавайся. Я ж выйду і стану каля бацькі майго ў полі, там, дзе ты будзеш, і пагавару з бацькам сваім наконт цябе. І што ўбачу, перадам табе». Йонатан добра гаварыў пра Давіда Саулу, бацьку свайму, кажучы: «Няхай кароль не грашыць супраць слугі свайго Давіда, бо ён не грашыў супраць цябе, а справы ягоныя вельмі добрыя для цябе. Ён рызыкаваў жыццём сваім і перамог філістымляніна, і пан даў вялікую перамогу ўсяму Ізраілю. Ты бачыў гэта і ўсцешыўся. Чаму ж тады хочаш зграшыць праліццём нявіннай крыві, забіваючы Давіда без ніякай падставы?» Пачуўшы гэта, Саул прыслухаўся да голасу Йонатана і пакляўся: «Як пан жывы, ён не загіне». Тады паклікаў Йонатан Давіда і перадаў яму усе гэтыя словы. Прывёў Давіда да Саула, і той стаў перад ім, як учора і яшчэ раней. Гэта слова Божае. Дякуем Пану Богу. На Бога спадзяюся, не буду баяцца. На Бога спадзяюся, не буду баяцца. Змілуйся надо мною, Божа, бо прыгнятае мяне чалавек. Цэлы дзень нападае і ўціскае мяне. Увесь дзень ворагі мае прыгнятаюць мяне, бо шмат хто змагаецца са мною. На Бога спадзяюся, не буду баяцца. Ты палічыў усе мае выгнанні, сабраў слёзы мае ў свой мех. Ці ж няма іх у тваёй кнізе? У дзень, калі цябе паклічу, ворагі мае адступяцца назад. Па гэтым пазнаю, што Бог са мною. На Бога спадзяюся, не буду баяцца. Спадзяюся на Бога і не баюся, што можа учыніць мне чалавек. Абяцанні, якія даў табе Божа, застаюцца на мне. Табе аддам ахвяру хвалы. На Бога спадзяюся, не буду баяцца. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Zbawca nasz Jezus Chrystus zniszczył śmierć i oświetlił Ewangeliем życie. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Z duchem Twoim, Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. chwała Tobie, Panie. У той час Єсус одійшов з учнями своїми до моря, а за ним йшов великий натовп з Галілеї, з Юдеї, з Єрусалима, з Ідумеї, з Йордану, із околиць Тиру і Сидону прийшло до його велике мноство людей, які почули, що він робив. Тоді сказав він своїм учням підрихтувати йому човен, каб натовп не затиснув його. Многіх ён аздаравіў, таму кідаліся да яго тыя, хто меў якую-небудзь хваробу, каб дакрануцца да яго. І нячыстыя духі, калі бачылі яго, падалі перад ім і крычалі: «Ты сын Божы!» Але ён сурова забараняў ім, каб не выяўлялі яго. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Уважаемые браты і сёстры, сёння ў Євангелії мы чуем, як Єсус збірае вакол сябе вялікія натоўпы людзей, якія прыходзяць да яго, чуем з розных гэтых мясцін, з розных гарадоў, прыносяць хворых сваіх, многія шукаюць у Єсуса цудаў і аздараўлення. Ён іх вучыць, і людзі адчуваюць яго аўтарытэт і цудадзейную силу. Паважаныя, Ісус прыцягвае людзей да сябе сваёй любоўю і міласэрнасцю. Не толькі лечыць гэтыя фізічныя хваробы, але перш за ўсё дае надзею душам людскім, якія шукаюць спакою. Мы таксама, як хрысціяне, пакліканы быць светам для іншых людзей, дзяліцца гэтай Божай любоўю і міласэрнасцю, дзяліцца гэтай хрысціянскай надзеяй. Таксама сённяшняе Божае Слово паказвае, як вера людзей у Езуса, якая яна была моцнай. Ведалі, што толькі Езус можа іх выратаваць, можа іх аздаравіць. Паважаныя, запытаю сёння сябе, а якая моя вера, наколькі моцная яна? Ці давяраю я Богу ўсё сваё жыццё? Тыя радасці, але таксама гэтыя хваробы, як фізічныя, так і духоўныя. Сёння шмат людзей шукаюць адказаў на свае праблемы, на свае пытанні. Гэтыя праблемы, як ведаем, і фізічныя, і духоўныя, эмацыйныя. Як хрысціяне мы пакліканы быць тымі, хто паказвае шлях да Езуса Хрыста, хто дзеліцца гэтай добрай навінай і служыць іншым. Увесь сённяшні ўрывак, які мы пачулі ў сённяшняй літургіі слова, заклікае нас вяртацца да Бога з адкрытым сэрцам. Езус запрашае нас прыйсці да Яго такімі, якія мы ёсць, і знайсці ў яго спачын і аздараўленне. Браты і сёстры, няхай сённяшняе Евангелие, якое мы пачулі, натхніць нас быць больш, можа, на больш глыбокае разуменне Божай любові і на большее разуменне нашай ролі ў гэтым свеце. Будзем маліцца, каб вера наша была моцнай, а сэрцы адкрытымі для тых, хто шукае дапамогі і хрысціянскай надзеі. Амен. Просім Бога, Стварыцеля і Уладара сусвету, каб Ён ласкава прыняў нашыя малітвы. Молімся за папу Льва XIV, каб яго вучэнне прымалася з верай і ўдзячнасцю. Цябе просім. Молімся за бацькоў, каб уласным прыкладам яны ўмацоўвалі веру ў сваіх дзецях. Цябе просім. Слухай нас, Пане.
Молімся за хворых, каб у сваім акружэнні яны знайшлі спагаду, разуменне і дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вадзіцеляў, каб яны не ставілі пад небяспеку ўласнае жыццё і жыццё бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы, за памерлага Баляслава Гарадзецкага, каб Бог даў ім удзел у вечным святле. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы з любоўю і ўдзячнасцю ішлі за Езусам. Цябе просім. Всемагутны вечны Божа, прымі просьбы Тваіх вернікаў і дапамажы усім нам узрастаць у Тваёй ласцы. Праз Хрыста Пана нашага. Як прибегли пастухи у Бетлеем, заспевали песню, что и мы пяем. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земли. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земли. И с поклоном кланялись все ему, отдали пашану Богу нашему. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земли. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земли. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Боже, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Угору серце, Узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. Ты праз свайго мілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе усе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё,
якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і пійце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерти из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсеяний по всім світі, удоскональ його у любові, разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які паснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу. І дозволь ім убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшою Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа Ойче, всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы до всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа, бо Твое владарство и моц и хвала. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру яхоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до мяне, але скажи толькі слова, і будзе оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, вучив ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провини. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Дева святая, сына колыхала, в счастье безмерным тихенько спевала. Люли, люли, ляй, ты мое дитятко. Люли, люли, ляй, кветка немовлятка. Люли, люли, ляй, ты мое дитятко. Люли, люли, ляй, кветка немовлятка. Земля и небо Бога прославляйте, радостью людям сердце наполняйте. Люли, люли, ляй, збавца наш чаканы. Люли, люли, ляй, для нас Богом даны. Молимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у Своей добрыни з'єднай усіх, кого Ты посилил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую за супольную молитву. Примите с верой Божие благословение. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Руку подими, дитятка, благослови ты край наш милый, наши справы и порядки умацуй своею силой, подтримай народ тривожный.
вёски з городами, творцы слова телом стало и жило поміж людьми. Падтрымай народ трывалы, усе вёски з городами, творцы слова телом стало и жило поміж людьми. Ангел панський звістував Панні Марії і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Ага.